Ну що, сябри, може ось так? Ні, криху в другий бок посунь. Так, криху сюди. А мне здається, треба вверх підняти. Давай. Как картина не перегляделась. Буслик ось так. Ага. О, зараз добре. Ой, зробимо перепинок. Ну, Навіщо давайте. тут вечеря стине? Гей, добрий вечір, поважані глядачі. Добрий вечір усім. А мы тут прогаживости в нашем колыханочном покое наводим. Так. Картины развешиваем. Стоп, Нестор! А ти руки помив? Так. Ой, вибачайте, коли ласка, сябри, зовсім забився. Я зараз. Ой, забывака. Сам же нас вчив, що перед їжею обов'язково руки з милом треба мить. Так, ну что, все, руки чистые. Где моя каша? Ось яна. Смачно їсти. О, великий дякуй. Смакота. А я вас тут поглядів і думав, нам треба ще нову меблю набити і шпалери у покойчику поміняти. А я ще новий стол хочу. О, і кресло так само. Правильно, їх так само необхідно змінити. Ого. Слухайте, сябри, а чим вам наші не подобаються? Чому не подобаються? Подобаються, тільки хотілося б новые. Розумієш, Нестор, хочеться капуще виглядати, більш сучасно. А ми ремонт уже 100 годів не робили. Ну, про 100 гадоў гэта ты занадта, але гэта было вельмі давно. І я падтрымліваю вашу ідэю наконт рамонту. Ну што, пачнем абдумываць дызайн. Дизайн? А гэта што такое? Ну, першым пачынаць мы павінны дакладна ўявіць, як будзе выглядаць наш пакойчык пасля рамонту. А что тут уявлять? Пришли у краму, убачили пригожие шпалеры и набыли. А потом худенько наклеили их замест старых. А пошля и стол набыли, и кресла якія сподобались. І так усё астатняе. А калі мы ўсё зробім, тады і паглядзім, што атрымаецца. Не, сябры мае, так справы не робяцца. Вы ж самі казалі, што хочаце бачыць наш пакойчык больш сучасным. А Так. гэта значыць, Что это значит? Гэта значыць, што і шпалеры, і рэчы павінны быць не толькі сучаснымі, але і падыходзіць па стылі. Мы ў гэтым не вельмі разбіраемся. Ты нам дапаможаш нешта? Вядома, дапамагу. І будзем усё запісваць, каб нічога не забыць. І пачнем з колеру. Так, які асноўны колер вы хочаце бачыць у нашым пакоі? Ну, я желтый, чья оранжевый, бо я Соника люблю. А мне і зялёны, і блакітны падабаюцца, як поле з волошкамі. А вось я на то попал на іншие колеры назвали. Ой, правда. Тады, можа, зробім шпалеры паласатымі? А что? Ідея видатная, кожному по полосці, каб нікому кривдно не було. Згодны. Ну што, шпалеры паласатыя. А яшчэ давайте вялікае акенце зробім на ўсю сцяну. Я так люблю на вуліцу глядзець, асабліва калі дожджык ідзе. Гляджу і мару. А можна нават і не одно окно зрабіць, а некалькі. Чым болей сонечнага святла ў пакоі, тым на душы весялей. Гэта так, Цёма. Упэўнены, ніхто супраць не будзе. Так, акенцы вялікія Вялікія. і пажадана некалькі. А стол якой формы будзе? Трэба падумаць. А яшчэ паліцыя абавязкова, каб было дзе цацкі і кніжкі ставіць. О, а яшчэ можна невялікі басейн зрабіць. Мы будзем плаваць, вучыцца. А я спартыўную сценку павесіў, каб спортом займацца. А давайте яшчэ жывы уголок зробім. Хомячка там маленькага завядзем ці чарапашку. І абавязкова мяккую канапу трэба недзе паставіць. Калі хто стаміўся, будзе там спаць. Цішэй, сябры, мне здаецца, мы вельмі захапіліся. І ўсё гэта ўмясціць у наш пакойчык будзе немагчыма. І што ж тады рабіць? Прапаную звярнуцца па дапамогу да мастака-дызайнера, які большы спецыяліст у такіх пытаннях. Ай, зразумеў, мы яму раскажам, што хацелі б бачыць, а ён ужо і падбярэ тое, што па гэтым як яго па стылі. Так.
Правильно, намалюй новый дизайн на компьютеры, мы поглядим, и калі нам сподобается, можем пачынаць ремонт. А у тебя есть таки мастак знакомый? Ёсть, Буслик, Ребята, ёсть. не будем гублять часу, зараз же ему телефонуй. Телефонуй. Слухайте, а давайте спочатку мы опытаем усіх сяброў з калыханкі, а ўжо потым я патэлефаную мастаку дызайнеру. А? Это правильно. Вот. Мы сами спочатку повинны поміж собой домовиться. Ну, добре. Тільки ти не осторничай за питанням, бо так хочеться вже наш покойчик новому бачить. Завтра ж пачну. А зараз мультик. З задовольненнем. Глядім. Давайте. Эх, ну, вось і ўсё на сёння. Зубки чистим, тварики мием. Батьков целуем и в ложечки бежим. І цікавых пригод у снах. Бывайте! Бывайте, сябры. Довгий день, теплий день, отплыває за облаки. Синий тень, сонний тень, отползає в далекий. Збегли зайки все в лісі, змокли птушок голоси. І бусли в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай,